Доброго ранку, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вітаю вас, мои ранние пташечки. Прачынайцеся хутчэй. Вясна ідзе, вясне дорогу. Сёння ўжо 10 сакавіка. І сямы там на двары чуюцца птушыныя галасы ў чаканні цёплых дзенькоў. Дзень расце, цяпла прыбывае, і хутка пачнуць вяртацца з далёкага краю пералётныя птушачкі. Ой, я іх вельмі чакаю. Дарэчы, а вы памятаеце, якая птушачка стала птушкай гэтага года ў нашай краіне? Вялікі грыцук. Ён занесены ў чырвоную кнігу Беларусі. Малайчына, Лёша, цудоўная памяць. Вялікі грыцук – гэта буйны кулік. О, я бачыла аднойчы каля Прыпяці грыцука. У яго доўгая дзюба. Гэта для таго, каб даставаць з вады малюскаў і чарвякоў. А ведаеце, дзе зімуюць нашы вялікія грыцукі? У Афрыцы? Так, Кася, у Афрыцы, на поўдзень ад Сахары. Далёка. А выводзіць птушанят да нас ляцяць. Прычым у сям'і грыцука наседжваюць яйкі абодва бацькі. Разам яны пасля і выхоўваюць птушанят. Адкуль ты так падрабязна ведаеш звычкі тых птушак, Кася? Дык я ж пазнаёмілася на Прыпяці з адным грыцуком і распытала пра яго жыццё-быццё яшчэ да таго, як ён стаў птушкай 2025 года. Пашанцавала табе. А зараз пашанцуе табе, Лёша, і нашым тэлегледачам. У якім сэнсе? У прамым. Мы з Касей запрашаем вас да нашых лясных сяброў. У госці зранку? Так, айда, толькі калі ласка, паводзьце сябе ціха, бо лясныя жыхары баяцца людзей. Дамовіліся, я не гугу. Вясновым ранкам у лесе надзвычай прыемна. Шкада, што мы не можам перадаць вам чароўны лясны пах. Але гукі, колер, калі ласка. Бачыце, хто схаваўся ў гняздзечку сярод галін-яліны? Гэта чарныш, лясны кулік. Ён крыху меншы за вялікага грыцука. Чарныш аддае перавагу старым вільготным лясам з забалочанымі мясцінамі. Селіцца ў поймах лясных рэк. Цішэй, заўважылі асцярожнага плуца? Гэта бабёр. Толькі вочы і нос над вадой. Бабёр выдатна плавае і нырае. Нырнуць на глыбіню 4 метраў і правесці пад вадой хвілін 5 для яго не праблема. А кулік у гняздзечку тым часам не дрэмле, наседжвае яйкі. Дарэчы, пра гняздо. Вы думаеце, чарнышы яго самі пабудавалі? Сумняваюся. Лясныя кулікі звычайна займаюць кінутыя гнёзды драздоў ці рабіннікаў. Чаму бы не заняць, калі знайшоў пустое вольнае гняздзечка? Пакуль маці выседжвае птушанят, тата снедае, а пасля яны памяняюцца ролямі. Вам цікава, што ў чарныша на сняданак? Ежа на аматара, скажу вам. Водныя насякомыя і ракападобныя. Пад'еў, можна і на сонейку пагрэцца. О, а гэта хто яшчэ? Воўк, ратуйцеся! О, бабёр заўважыў драпежніка, пляснуў хвастом, перадаў сігнал трывогі астатнім бабрам і схаваўся пад вадой. Толькі яго і бачылі. Трывога ў гняздзе! Лясны кулік з вышыні таксама ўбачыў воўка і моцна закрычаў, папярэджваючы астатніх птушак пра небяспеку. Ратуйцеся! Ратуйцеся! Дзе тут уседзіш у гняздзе, калі шыры ваўчышча з'явіўся? А так добра і спакойна пачынаўся ранак. І вось вам няпрошаны госць. Трывога, трывога! Пара лясных кулікоў моцна б'е ў звон сваімі доўгімі дзюбкамі. Хавайцеся, хто можа! Ратуйцеся! Галодны воўк вынюхвае, шукае, хто трапіцца яму на сняданак. Аднак кулікі ўзляцелі на высокую галіну. Бабёр у вадзе. Воўк, на шчасце, застаўся ні з чым. Бяжы, бяжы адсюль, шэры. Тут табе нічога не свеціць. Уф, пабег! Але лясныя кулікі яшчэ ніяк не супакояцца. Напалохаліся, бедныя. Сонечны ранак не прадказваў нічога дрэннага, як воўчая морда показалася. Але ў лесе так бывае. Заўсёды трэба быць напагатове. Воўк з'явіцца ніадкуль, а пасля знікае. Між тым, час вяртацца ў гняздзечка да будучых птушанят. Ой,
Яшчэ одна гостья? Не-не-не, гнездо занятое, дороженькая. Ты спазнілася, сяброка. Кыш адсюль, пошукай сабе іншую кватэру. Вось і пакінь гняздечко на некалькі хвілін. Адразу знойдуцца ахвотнікі заняць утульную хатку. Эх, неспакойны ранак. А тым часам бабёр рушыў да берага. Заўважылі, які хвост у плыўца? Так, не хвост, а вясло. Хвост – гэта своеасаблівы руль бабра, які дапамагае яму рухацца ў патрэбным напрамку, здзяйсняць трукі на глыбіні. Бабёр ганарыцца не толькі сваім хвастом, але і зубамі. Уявіце, зубы гэтага грызуна растуць на працягу ўсяго жыцця і самастойна завострываюцца. Усяго за месяц яго зубы вырастаюць на паўсантыметра ў даўжыню. Бабёр пайшоў займацца сваёй паўсядзённай працай, будаваць хатку ці рабіць запруду. Мы ж не станем перашкаджаць і развітаемся з нашымі ляснымі сябрамі. Бывайце! Да наступных сустрэч! Дзякуй, сябры, за цікавае падарожжа ў ранішні лес. Жыццё там кіпіць. Рады, што табе, Лёша, з дзяўчынкамі і хлопчыкамі спадабалася. Яшчэ як? На гэта я і разлічвала. А зараз давайте глядзець мультфільм. Ну як, адпачылі? Вядома. А зараз давайте пагуляем у што-небудзь. Давайте ў веру не веру. Я не супраць. І я усімі лапамі за. Асабліва, калі гульня будзе пра кветкі. Пра кветкі дык пра кветкі. У мяне і пытанні гатовыя. Нядаўна ж было 8 сакавіка. Я знайшоў шмат цікавай інфармацыі пра кветкі. Далучайцеся да нашай гульні, дзяўчынкі і хлопчыкі. Пачынаем. Слухайце першае пытанне. Ці верыце вы, што з'яўленню такога галаўнога ўбору, як капялюш, абавязаны кветкі? Чаму не? Напэўна, спачатку галаву упрыгожвалі вянкамі з кветак, якія пасля пераўтварыліся ў капелюшы. Ха, веру! Я таксама веру. Верагодна, ўсё пачалося з вянкоў. Мы, Лесічак, упэўнены, што капялюш узнік дзякуючы кветкам, а дакладней вянкам з кветак. І гэта правільны адказ. Раней жанчыны насілі на галаве вянкі, якія і сталі правобразам сучаснага капелюша. Ура! Наш адказ правільны! Віншую вас. Дзякуй. Увага! Другое пытанне. І яно будзе толькі для Касі. Давай! Ці верыш ты, Кася, што па кветках можна вызначаць час, што існуе так званы гадзіннік флоры? Ты хочаш сказаць, што кожная кветка прачынаецца ў свой час і ніколі не памыляецца? Так, верыш ці не? Наўрад ці так. Мне здаецца, што любая кветка можа заспацца, як і я. Не веру я ў гадзіннік флоры. І дарма. Твой адказ няправільны. Няўжо? Так, гадзіннік флоры існуе, але працуе толькі ў сонечнае надвор'е. Напрыклад, у нашай мясцовасці мак прачынаецца ў 5 гадзін раніцы, дзьмухавец у 6 гадзін, аксаміткі ў 8, аранжавыя нагодкі ў 9. Паспяшалася ты з адказам, Кася. Я была упэўнена, што кветкі такія непрадказальныя, што жывуць згодна са сваім настроем і ніяк не з гадзіннікам. Не засмучайся, Кася. Зараз будзеш прыглядвацца да кветак, якія, дарэчы, і засынаюць роўненька па гадзінніку флоры. Ага, буду больш уважлівай. Гуляем далей. Наступнае пытанне, сябры. Ці верыце вы, што некаторыя расліны дапамагаюць знаходзіць радовішчы карысных выкапняў? Ого! Кветкі працуюць як компас? На мой погляд, гэта немагчыма. Кветачкі такія далікатныя. Не веру. Прынята. Алёша як лічыць? А я веру. Некаторыя кветкі растуць на глебах, якія багаты мінераламі. Ты думаеш, Лёша, што расліны выбіраюць глебу, якая ім па гусце? Так, а вучоныя, ведаючы, якія мінералы любіць тая ці іншая расліна, Знаходзяць пад зямлёй, дзе яна расце, карысныя выкапні.
Менавіта. Я поменяю свой отказ. Мы верим тебе, Лесик. І правильно робіце. Лілеі, наприклад, растуць на глебах, багатых вапнай. Фіялкі паказваюць на высокі склад цынку ў глебе, а сон трава на нікель і кобальт. Ура! Мы правильно отказали амаль на усе пытання. Акрамя другога, віншую вас. Прапаную агульную перамогу адсвяткаваць мультфільмам. Давайте хутчэй глядзець. Што ж, сябры, прыйшоў час развітвацца. Вясёлага і цікавага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Багатага на прыемныя сюрпрызы. І добрыя адзнакі. А мы сустрэнемся з вамі зранку У нашым добраранку!